У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами і з Духом Твоим. Бійте у долоні усі народи, радостним голосом співайте Богу. Дорогі брати і сестри, розпочинаємо святую імшу у понеділок, 13 звичайної неділі. Гэтую святую імшу я хвярую за ахвярадаўцаў за мінулага месяца, каб Пан Бог адарыў неабходнымі ласкамі, асабліва сваім благаслаўленнем усіх людзей добрай волі. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай смилуецца над нами Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, Ти учини нас дітьми святла, дякуючи ласці усиновлення. Не допусти, каб нас огорнула темра несправедливости, але допоможи, каб мы заўсёды жили у святле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Аминь. Читання книги Быцця. Калі мужы адышлі ад дубоў Мамрэ, яны скіраваліся ў Садом. Абрагам ішоў разам з імі, каб правесці іх. І сказаў Пан: ці я магу утаіць ад Абрагама тое, што павінен зрабіць, бо ён стане вялікім і магутным народам, і будуць благаслаўлёныя ў ім усе народы зямлі. Бо я выбраў яго, каб ён наказаў сваім дзецям і свайму дому пасля сябе трымацца шляху Пана і чыніць справядлівасць і правасуддзе, каб Пан здзейсніў на Абрагаме ўсё, што ён сказаў яму. І сказаў Пан: узмоцніўся крык супраць Садомы і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляджу, ці сапраўды чыняць згодна з накараннем, якое даходзіць да мяне, ці не. Я даведаюся. І павярнуліся мужы гэтыя і пайшлі ў Садом. Абрагам жа яшчэ стаў перад Панам. Наблізіўшыся, Абрагам сказаў: няўжо ты загубіш справядлівага разам з нягоднікам, калі знойдзецца ў горадзе 50 справядлівых? Няўжо ты загубіш і не пашкадуеш горада дзеля 50 справядлівых, калі будуць у ім? Не рабі гэтак, каб забіць справядлівага з нягоднікам, і не чыніцца справядлівым, як нягоднікам, не рабі так.
ці ж суддя усёй зямлі не чыніць правасуддзя. І пан сказаў: калі я знайду ў горадзе Садоме 50 справядлівых, то я дарую усялякаму гораду дзеля іх. І сказаў Абрахам у адказ: вось я, будучы пылам і попелам, адважыўся гаварыць з панам, а што калі да 50 будзе недаставаць 5 справядлівых? Знішчыш увесь горад дзеля 5? Ён адказаў: не знішчу, калі знайду там 45. І зноў кажа яму: можа, знойдзецца там 40? Ён сказаў: не учыню і дзеля 40. І сказаў: няхай не гневаецца пан мой, калі скажу: можа, знойдзецца там 30. Ён сказаў: не учыню, калі знайду там 30. І сказаў: вось жа я пачуў гаварыць з панам, можа, знойдзецца там 20. Ён сказаў: не зруйную дзеля 20. І сказаў: прашу, няхай не гневаецца пан мой, калі скажу яшчэ раз: можа, знойдзецца там 10. Ён сказаў: не знішчу дзеля 10. І адышоў пан, скончыўшы гаварыць з Абрагамам. Абрагам вярнуўся на сваё месца. Гэта Слова Божае. Милосердный ёсць Пан и ласкавый, милосердный ёсць Пан и ласкавый. Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердный ёсць Пан и ласкавый, и Он отпускает все беззаконие Твое, и вылечивая все Твои хворобы, и Он житье Твое ратуя от згубы, литостью, милосердностью Тебе коронуе. Милосердный ёсць Пан и ласкавый, милосердный ёсць Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, не злуется вечно и не палае гневом навеки. Милосердный ёсць Пан и ласкавый, не чинит с нами поводле грехов наших и не отплачивая поводле провинов наших. Бо як высоко взносится на небо над землею, настолько велика милосердность Пана до тых, кто Его боится. Милосердный ёсць Пан и ласкавый. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Не робите жорсткими сердце вашия, але слухайте голос Пана.
Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodli Matwieja. Chwała Tobie, Panie. U той час Jezus, ubачивши вокруг себе натовп, загадав переплыть на другий берег. Тады один книжник подошел и сказал ему: «Наставник, я пойду за тобою, куди б ти не пойшов». І каже йому Єсус: «Лиси мають нори, и птушки небесные гнезды, а Сын Человечий не має де схилить голову». Другий ж учняв Ягони сказав йому: «Пане, дозволь мне спочатку пойти и поховать батьку моего». Єсус же сказав йому: «Иди за мною и покинь мертвым ховать своих мертвых». Гэта слово Пана. Присядьте на хвилинку. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, далі триваємо у наших розважаннях відносно науки Єсуса Христа. Сьогоднішній уривок з Євангелія, який ми почули, гэта ідзе такое продовжение навучання Єсуса, так званого навучання на горы Синай, калі Єсус узышоў на гору і пачаў навучаць усіх людей. І сёння менавіта аўтар Євангелія паводле Матвея, ён кіруе наш позірк увогуле на тему, навошта Єсусу увогуле былі патрэбныя апосталы. Бо з аднаго боку можам паглядзець і разумець і сказаць тое, што часам апосталы, яны Єсуса трошечку цянулі ўніз праз свае слабасці і, напэўна, праз сваё, скажем так, до конца нявер'е. Бо, напэўна, спачатку было вельмі цяжка паверыць і увогуле зразумець усё тую навуку, якую Єсус ім гаварыў. І увогуле убачыць у Єсусе доўгачаканага Месію, якога ўсе народы чакалі і безумоўна спадзяваліся тое, што ён у хуткім часе прыйдзе, каб збавіць людскі род. І сённяшні гэты урывак, які пачынаецца з таго, тое, што Єсус, убачыўшы вакол сябе гэта натоўп людзей, ён загадаў пераплываць на другі бераг. Безумоўна, перад гэтым Єсус, ён вучыў, і таксама Єсус, ён здзяйсняў розныя цуды. Перад гэтым, безумоўна, ён зрабіў два такія вялікія цуды. Гэта аздараўленне тэсцёвай Пятра, і таксама ён выгнаў 7 злых духаў. І дзякуючы доказу праз цуды тое, што ён Месія, што ягоныя словы, яны маюць вартасць і цану, гэты натоўп людзей ён убачыў, і пачалі яны да яго збягацца. І тады прыйшоў гэты адзін з кніжнікаў да Єсуса і хацеў ісці за ім. Але Єсус, ён у той момант вельмі добра зразумеў, што гэты кніжнік,
Безумоўна, ён у ім пазнаў тое, што ён гэты Месія, але таксама праз словы Езуса ён сказаў тое, што калі хочаш ты ісці за мною, то, безумоўна, ты павінен ведаць, безумоўна, якія цяжкасці цябе сустрэнуць у жыцці. І самая галоўная цяжкасць – гэта тое, што яго настаўнік, ён будзе замучаны на крыжы, што ён уваскрэсне і што ён ужо будзе гэтым першым касцёлам, які мае загад, каб далей добрая навіна, яна не засталася толькі для іх саміх, але далей пашыралася па ўсёй зямлі. Безумоўна, у Езуса Хрыста была мэта для сваіх вучняў, каб яны былі, безумоўна, яму памочнікамі у развіцці і таксама, скажем так, простымі словамі кажучы, у распрастраненні Євангелля. Таму, дзякуючы і таксама таму, што яны былі сведкамі наочнымі ўсіх падзеяў, звязаных з смерцю і воскресеннем Езуса, каб яны былі гэтым моцным, трывалым фундаментам пачатковага касцёла у тыя часы. Таксама, мае дарагія браты і сёстры, мы пачулі у першым чытанні пра справядлівасць. І, безумоўна, Пан Бог заклікае кожнага з нас, каб наша справядлівасць у штодзённым жыцці, яна была ўсё ж такі моцнай. Каб не было так тое, што праз, скажем так, нашу слабасць мы будзем траціць ці увогуле забываць пра тое, што ёсць гэтая справядлівасць. А перад усім справядлівасць, яна праяўляецца перад усім у паслухмянасці, выконванні наказаў любові да Бога і бліжняга, у, скажем так, трыванні у наказах і запаведзях Касцёла, каб, дзякуючы нашай справядлівасці, мы маглі б называцца сапраўднымі дзецьмі Божымі. Разам з Езусам Христом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім касцёле, узнясём да Бога Айца нашы супольныя малітвы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб узрастаў у сапраўднай еднасці, да якога заклікае яго Христус. Цябе просім. Молімся за людзей, якія займаюць кіруючыя пасады, каб у святле вучэння Хрыста яны разумелі і шанавалі годнасць і права чалавека. Цябе просім. Молімся за тых, хто сутыкаецца з перашкодамі на шляху свайго паклікання, каб, дзякуючы ласцы, атрыманай ад Хрыста, яны пераадолелі ўсе цяжкасці. Цябе просім. Молімся за нарачоных з нашай парафіі, каб былі адказнымі за сваю ўзаемную любоў. Цябе просім. Памолімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы. Молімся за ўсіх ахвярадаўцаў мінулага месяца, каб Пан Бог іх узнагародзіў шчодра сваімі дабротамі і ласкамі. Цябе просім.
Помолимся за нас тут собраных каля алтара Пана, каб перыяд летняга адпачынка быў у нас часам паглыблення нашай веры. Цябе просім. А будзе, Пане, у Твоім касцёле духа данага апостольскага служэння, каб абраныя Табою людзі абвяшчалі свету збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Божае серце любов'ю палає, бо дідай пробита, милость разливає, а наше серце би камінь той, тишин достойний ласки такой, а наше серце би камінь той, тиш ми достойний ласки такой. Молитесь, браты и сестры, каб мою ях вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославлении и хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Боже наш Отче, Ты праз святыя сакраменты здзяйсняеш справу збаўлення. Учыні, каб наше служэнне было годным ахвяры, якую мы Табе складаем, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердцы. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Отче, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, жывою верою вызнаем яго з мёртвых паўстанне і моцна чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твою розсіяний по усім світі, удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом, з біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоє ласка дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и ними изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, да ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыцця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайся ближнему знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Хлеб найтишейший огорни своим молчанием, скрый меня у белой госты, забери мою темру, огорни меня, каб як ты стаўся хлебом, огорни меня, каб як ты стаўся хлебом, поблагослови, я хлеб подели, паміж тими, хто прагне, поблагослови, я хлеб подели, паміж тими, хто прагне, хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый меня у белой густы, забери мою темру. Вітай, Єзу, збавця світу, ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине, Христе, до Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, збавця світу, ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине, Христе, до Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая хвяра, яку ми складали і прийняли, каб нас завсёды з'єднані з Твоєю любов'ю, ми приносили плоди, які застаються навіки, праз Христа Пана нашого. Amen. О, найсвятейша Хостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими.
над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця спредвічного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Діви Маті Духом Святим створене, змилуйся над нами. Серця Єзуса, со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серця Єзуса, безмежной величи, змилуйся над нами. Серця Єзуса, святиня Бога, змилуйся над нами. Серця Єзуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серця Єзуса, домі Божий, брама неба, змилуйся над нами. Серця Єзуса, полымнівчає вогнище милості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, справедливості, любові скарбниця, змилуйся над нами. Серця Єзуса, добрині, любові повнає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, цнота в глибиня бездонная, змилуйся над нами. Серця Єзуса, усілякої хвали найдостойнішає, змилуйся над нами. Серця Єзуса, володар з'єднання усіх серців, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким усі скарби мудрості і умілості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, у яким уся повнота божства, змилуйся над нами. Серця Єзуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єзуса, прага вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єзуса, терпливої і великої милосердності, змилуйся. Серця Єзуса, щодре для всіх, хто до тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єзуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єзуса, умилостивлення за грехи наші, змилуйся над нами. Серця Єзуса, наповнена єснявагами, змилуйся
неслухмяное жно до смерти, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, дидой пробитое, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, криниця усялякого сутяшення, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, життєю воскрешення нашее, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, супокой поєднання нашее, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, живая хвера за грехи наши, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, збавление тих, хто на тебе сподяється, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, надія тих, хто в тобі помирає, змилуйся над нами. Сердце Иисуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Jezus тихий и покорный сердцем, Учини сердце наше до Твоего подобными. молимся. Всемогутний, вічний Боже, гля на серце намілішого Сина Свого і на хвалу і задостях вяру, якою Он Тобі за нас грешних складає. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить на віки вічні. Амен. О єдино миліше откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоєго алтара. Ми Твоя власність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро дається на святейшому серцю Твоєму, каб ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Себе, многие відвернулися від Тебе, погарджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єзу навоскавіши, і притулі усіх до світло серця Свого. Благодаром будь, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не ступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які від Тебе покинули. Да поможи, каб якнайхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад знестачы і голаду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз незгоду одлучився від Себе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою, каб усім народам супокой і згоду, учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана навіки. Амен. Гэтый величный сакрамент умацуй мира все, тратить моц старое право, Божо новый заповед, что нам розум не тлумачить,
святло веры принесем, Богу вечному Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Амен. Молимся. Panie Boże, nam godno прославлять ukrytego na świętejszym sakramencie Twojego Syna, jaki był zabity za nas, jak jagnia, kab my mogli oglądać Jego wiecznej chwale, jaki żywi i władaric na wieki wieczne. Amen. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно. Хай буде вечно Иисусу честь и хвала. Благослов наймільше збавця, бід усіх людських поправця, тим, що серце Твоє славять, Твою милость благословять, тим, що серце Твоє славять, Твою милость благословять. Ты сказав, что ласки розны пролиешь на дом той кожный, где образ Твой будут славить, Твое сердце благословить, где образ Твой будут славить, Твое сердце благословить. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce,
Przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.